Вітаначкі. Гэта раптам што не памылачка ў нас. Усё так павінна быць. Чорны экран у нас. Так, усё як належыць. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб вы паглядзелі першыя экраны. Якія, на мой погляд, зроблены вельмі добра. Люблю я гэта ўсё ж такі ўступныя ролікі. Прыемна на іх паглядзець. Пагадзіцеся, крыху ностальгічна, не? Знаёмыя расліны, знаёмыя жывёлы. Пасля першай частцы шмат хто палюбіў гэты свет. Камусьці, мабыць, і не палюбіўся, але ў любым выпадку на вока трапіў, так бы мовіць, праўда? Так, гэта мы ўсё прапускаем. На жаль, у нас ніякіх дапаўненнях няма, і мы будзем з вами гуляць у звычайную ванільную версію гульні. Так, адзінае, што я хачу зараз зрабіць, гэта паглядзець, ці ў мяне ўсё добра з гукам. З гукам тыпу ўсё добра, усё, бачу, YouTube ідзе. Так, чакай, Twitch ідзе. Усё. Так, адматаю крыху уніз, каб бачыць чацікі. Ну, і, адпаведна, можна пачынаць. Праўда ж? Так, праўда ж. Усё. Усё ловіць, усё тыпу працую. Вось, я ўжо пачынаў гульню. Трошкі паглядзеў, трошкі там нешта змяніў па наладах. Я спадзяюся, мы зараз не пакладзем мой камп'ютар на лапаткі, так бы мовіць, і не раструшчым яму спіну. Вось, мы проста пачнем новую гульню, каб вы таксама пабачылі гэты пачатак гісторыі, які, на мой погляд, вельмі ўдалы. Ubisoft усё ж такі ўмеюць. Вось, і на аватары яны выдаткавалі, мабыць, вельмі добрых спецыялістаў, таму што, глядзець на тое, што адбывалася на экране на самым пачатку гульні, было вельмі прыемна. Я наіўна, вядома, там на наладах зрабіў пакуль што занадта высока. І мы там будзем у пакойчыках знаходзіцца, але паглядзім, як з АБС-кой гэта будзе разам працаваць. Калі раптам што-то прыйдзецца змяняць налады. Дарэчы, так, хто не зразумеў, мы будзем гуляць польскую. Добрый дзень. Давайце абмяркуем праграму. Калі ЗПЗ, невядома мне арганізацыя, знайшла Пандора. Пандора тут была заўсёды, кажа дзяўчына. Карацей, людзі, калі прыляцелі, падумалі, што гэта будзе добра, каб устанаўліваць усялякія стасункі з мясцовымі, таму што яны былі меней развіты на іх погляд. Гэта, я спадзяюся, вы памятаеце яшчэ з фільма. Anyone tell me how that can be done? The RDA can share their medicines, technologies and knowledge. Лёха, вітанкі, ёпць. З самага ранку вочы пасвё толькі расплюшчыць. Гэта мы умеем, так. Why would Navi want to have alliances with you? Alma. You have no idea what life is like out there, Ahari. It's savage.
гэты ёлуб назваў дзікунамі. After your clan abandoned you, Клан вас кінуў, we have кажа given ён, you а мы вас знайшлі і далі вам будучыню. purpose. Далі Our вам clan мету. would never have abandoned us. Наш клан ніколи нас не кидав. Сестра, супокойся. I allowed you to keep that dirty trinket under the condition Я дазволіў тебе пакінуць гэтыя каронкі толькі пад гэтым пад умоваю, hand it over. калі ты гэта схаваеш. Давай сюды. It was our mother's. Ён належаў Not нашай a маці. dirty trinket. Гэта ніякія You там don't even know каронкі. the song code is. Нават не ведаеш, Harry, з чым з'яўляецца гэтая бразалета. it's just a broken string. Гэта толькі шнурок. I know this is difficult Матузок. for you, but you have to accept. Але ты мусіш запомніць, што маць Liar. цябе кінула. І лжец. Якая Хары? You all know the rules. No physical Ведаеце contact, правілы. no dinner for any of you. Сёння ўсе застануцца без абеду. Можа, гэта была вячэра, дарэчы. Варва, вітанечкі. Aungangahu, tam. Зноў мне тое прыснілася. Ноч нашага. English on base. Калі нас, чакайце, іх скралі, карацей, дзяцей гэта скралі. You cry out in Navi. Why do you always take Mercer's side? Director Mercer saved us. Ти лжець плюс гандон. Плюс-мінус. Daylon, they took us from our families. Вау, дякую, Верва, я сам поправив. From our roots. We may not remember where we're from, but we can still grow out there on Pandora. Can't even remember the words of our clan songs anymore. We can Я sing нават не them even пам'ятаю without наших words. песень, нашага клану. А наша сестра кажа, што мы іх можам спяваць і без слоў. We can't let them strip the Na'vi out of us. Мы не можам дазволіць ім скрасці ў нас дзяцінства. Мы We мусім are зрабіць stronger нешта. than them now. I felt it in the classroom with the Mercer. Мы сильнейшие ад іх. We can end this Адчула, tonight. пачула, I have an пачула. idea. Я гэта адчула. Ну, калі я нам схапіла за руку таго мужчыну. Aunga, Kenna, Kelku. Ці лепей сказаць мужчыншчына. Good job, Daylon. Now we have to Малайчына hurry. Тейлан. We only have a few minutes breathing the air before we're going Поспешимся. to need masks. Found them. I'm very disappointed in you. We have given you this privileged life, and you want to throw it all away. We don't want your privileged life. We belong out there. No, you belong to us! Ви належите нам, каже Йолуб. You cannot fathom how much we have invested in you. Ви не можете сапсаваць усе, што мы Saved інвеставалі ў you, вас. gave you a home, an identity. Далі We вам already дом, had an identity. We are свядомасць і No! гэтак далей. У нас You была свая are нядольнасць. what I made you! Вы з'яўляеце тым, што я зрабіў з вас. We may not remember the words, but we can still sing the songs of our people. Stop singing. I said shut up! Stop singing! We are going home. Aunga, Kenna, Kelku. I'm warning you, Harry. Not another step! Stop right there! What did you do? No, no, no!
Ну як вам пачатак? 8 гадоў пазней. Турок Макто і МТК і арганізуем паўстанне супраць ЗПЗ. Не забыліся, хто такі Турок Макто? Джейк Саліц, як його там звали? Лепш за фільм? Ну так, яно кранае. Це правда, сцену зрабілі выдатна. Nor? We've been over this. Pandora is a very dangerous place. But we've hardly seen Pandora. How do we know what we're protecting ourselves against? Cortez, I need to talk to you over here, now. Look, orders have come down from Hell's Gate. We are being evacuated from Pandora. I need you to grab your stuff before the panic starts. What? Look, we have lost Pandora. Some Avatar driver named Jake Sully went full native, turned the Na'vi on us. That's why you can't trust any of them. I need you to get your stuff together and get back in your own damn body now. Puppet show is over. Okay, everyone, collect your things. Hey, Cortez, I will handle this. Люди You бяруць. need to go. У іх евакуація. You know what to do. Ведаеце, што рабіць. Ёбаныя рашысты, блядь, слухайце, як яны падобны ўсё ж такі на іх, а? Follow me, quickly. Дякую Богу, наставниця ще чоловіком зосталася. Турок Макто, кузен діда Піхто. What are you doing? You'll be safe here. Плюс-мінус недзе там. We are no longer of use to him. No, I won't believe it. Hurry, you need to hide. Let us go. We can take them. Випусти We can нас. escape to Pandora. Ми убіжим. There are Ми можемо soldiers жити на everywhere. Падонору. You won't make a single step. This is our chance to be free. This is your only chance to survive. А што гэта сорбіны нейкі такі, скручаны? You're just gonna go to sleep. For a little while. Лягай спаць, каже яна. Я собі. It won't be long, okay? Мне падаецца гаўно план. Заважылі гэтую кемераўскую асаблівасць? Чалавечыя аватары маюць 5 пальцаў, а гэтыя 4. Сапраўдная Наві. Так, ну што, ці мы дзяўчынка, ці мы хлапчынка? Вядома, хлопец. You helped me before. Голас. Так, мэнская, твар. Where you're needed. А я не могу тебе покрутить? Малюнок наскураны, вот можна абіраць нішто сабе. Дзе ось тут такі добры малюначак быў. О, мне гэты заўсёды падабаўся. Сюды давай. Троху зелёны. Нормас. Так, а гэта што такое? Узор біолюмінесцэнцыі? А што тут адрознівае? А, во, бачу адрозненне. Гэтак. О, нормас. Тое, што трэба. Дзяўчынка дзед, як баба пацан. Плюс-мінус так. Кузен до дзеда Піхто. Нормальный жарт. Падабаецца. Жывеш? Живи вечно, ёпта. All of you. Думала, что мы тебя страцили. What's going Что? on? Что такое? Что What бывается? Been asleep for a while. Занадто long, долго long спал. while. Вельми долго. Tikame. Я тебе бачу. If they can walk, they can walk. The rest we have to leave. Коли яны могуць They хадзіць, left, то пайшлі. Didn't they? And you left us here. The sky people have returned, Sarentu. Sarentu. No one has ever called me that. That is your clan. And a mighty one at that. We thought you were lost to this world, but this dream. Люди неба повернулися, кажуть вони. То бок Турок Макто війну виграв. But for now, О, юелай, take титанки. these, your body's still waking До up. сіньки набухались, так. Крыху подмерзли, ведаеш, Long Dark не проходить незаўважна. Субтитры гэта польская. Did we?
Могу расійську подробіць, калі табе трэба, але я не хачу. Nor in Thailand too. We're safe. Агушка ангельская, зразумела. It's Так. really happening. Ну добре, трэба прызвычаецца да гэтай адчувальнасці мыша. Можа, ўсё ж такі лепш змяніць яе ось так. Come, eat. You will need your Кут агляду. Можа, больш штрыху зрабіць. Я магу зрабіць яго трошачкі больш. Відэа. Відэа. А дзе ў нас кут агляду? Калібрацыя экрана, не. Графіка. Ну, інтерфейс. Добре, пойдем. Прызвычаемся. Марк Дрыга, вітаначкі. Дзякуй вялікі табе за пажаданне добрай гульні. Так, я крыху змяніў, дарэчы, налады. У мяне тут былі праблемы з адвіткамі гэтымі, вось. Яны зараз выглядаюць нібы пластыкавыя, затое, но у мяне ідзе няблага. Бачыце, тут FPS не 800, не 200, але свае недзе там 70 выдае, 80. Все попаўзлі. These are friends. Слухайте, а там не было зброі ніякай, гэта ж медадсек нейкі, правда? Людзі нават тут тусуюцца. Ой, бо... Ведаеце, што вось гэтыя кропелькі з неба, са столі, яны, бляха, ось учора гулялі ў гэтую гульню, дзе мяне пачвара гэта труціла пастаянна. Уже рэфлекс нейкі, глядзець наверх. Что мы тут взяли? Рацион? Сухий рацион. Так, а што гэты рацион ён нам па сутнасці дае? Гэта хпшки. Трэба націсціць Q. Ага, Q і на F. О божухна. Якое жудаснае кіраванне, вось гэта цікава. Так, польская на слух лепшае за чытанне? А, ну вядома. Вядома, што так прызвычайней... О, бля, там больш звыкла чуць гэтае, а не чытаць гэтае. Ой, якія рукі ў нас прыгожыя. Ага. О, знаёмы Пердулін. They're alive! Cortez. Кортес заўсёды думала, што навучам іх як людзей. Get rid of them. Усіх пазабіваць. Look out! Так, хлопец, бяжы. Спринт. Ой, няблага было б зброю знайсці. Хобана. І раз сабе, бляха, ён на сваёй срацы катаецца. Чеши, куди ми забігли? Пух. Наві чамусьці удар. Так, гэта дзіўна. А ну-ка, як яны там хвастамі рабілі? Бежим. Ой! Тра-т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 а. One more made it. Over here.
Are you all right? Ну, типу. Так може ти мені Here, протиснеш take ніяк? this. A radio? Put it in your ear. It is tuned to our frequency. Уклади готов своє вуха. You've been Рація. busy? They were looking for you. They found Я me. не шукаю тебе, а знайдуть You мене. need to move. Now. Ти зараз тікай. What's your name? Як ти тебе звати? One of the Солек. last of my clan. I am here so you will not be the last of yours. Keep moving. Fast Oh. and quiet. Go. Солек апошній зі свого клану, а ми... Мабуть, апошній зі свого. Can you hear me? I hear you. Those soldiers are everywhere. It's okay. Breathe. Look for a way out. Бігче ми не можемо, на жаль. О, знайомі руки. Там гэтыя роботи. So, can you hear me? Where is everyone else? Did they get out? I'm making sure they do. Are you safe? For now, I think. Let me worry about the others. Just keep moving. Джун. Так. Ще й потрапити треба на гэту клавішу. Вельмі незвичайно нові. Gotta stay away from those pirates. Why'd they have to lose his mind? Would you stop staring at this stuff? You heard Harding. We need to find them. Wait, you hear that? Ти нічого не чув, пішов у пекло. We just want to talk. I'll give you a present. Yeah, that'll work. А можна когось придушити? Вельмі хочеться вже. That was close. Все тут безпечно? Do not let them escape. Shoot to kill. Бежим. Що за станція така жудасна? Неужели вони такі великі станції будували? Бачу, там чоловічка. Door to the gym is locked. I'll try to find a way through. Stay watchful. Так, будь уважливий, каже Йон. Ну добре, порада, слухай. I gotta be honest, I found Я бачу, там дірка є у столі. Не хочеш туди залізти? Мабуть, все ж таки не сюди. Тут зачинено. Так а что, мне шкло разбить и что? Ого! Я ще направлять техніку всіляко буду тут. Not long now. This will be over soon. nighttime on this moon, I will navigate. Там ні. Ось мне заўсёды гэта падабалася у стэлсе, калі ты сядзіш тут, яны тыпу цябе не бачаць. Ідуць на цябе тварам глядзяць. Ну то шо вы, хлопцы? Don't even know why I joined the RDA. You ever run out of air seeing as you talk so much? Whoa. Давай. Нарешті. Бачили, як перший відлетів. Okay, I'm out of the gym. Good. Now get to them. Don't let. Там Соліку кепсько. Куди тут істі? Ой. Що засвічене зовсім було.
Нам сюди? Ці наадварот уніз було? Так, ну ми отсюда прийшли. Так, давай. How long were we asleep? А гэта ваш клас, ці што гэта? Sotlet, can you hear me? Соляк мовчить. Опс. Скивицу заперапутнул. Ты что ты лежишь? Давай что-нибудь сруби. What'd you catch, Harding? Что там, Хардинг? Знайомый. You don't gotta worry about this one. It hasn't got anywhere near the fight its sister did. Murderer! Well, look where it got her. Such a shame. They could have been of use once. But now there are no Navi ambassadors. Only Navi obstacles. Так, далее текаем. О, божухна, бляха. Ты не будешь допомагать ему нават. Sotlet, are you okay? That was way too close. Sotlet! Так, ну мы с собой поводим як дети нейкие. Там Чалик за нас, бляха, воює, а мы тут бодяемся волоцугами. Так, довго утекає. Так, затягнуто ніяк. Лучше би... Цікаво, як воно тут проросло. Я ось розмиття прибрав абсолютно, можу повернути, бо нечто так воно дригається. Картинка гэта. Музычка якасная. Ніхуя собі. Я нават не ведаў, што моя відэакартка можа такое выдаваць. Ты ля на гэтыя цені. Беловежская пушча. Hello? Maybe the others followed the water. Так, і на F. Зацісні Q, а потім ще на F. То бок толькі ў стане, калі я стаю. Так, слухайте. Нешта мне цяжкавата. Гэта лес Кинглар нейкі. Мне падаецца, прыйдзецца зменшаць налады. Таму што толькі калі я не рухаюся, ўсё выглядае больш-менш, але толькі пачынаю рухацца, ўсё неяк такое сабе. Так, давай паспрабуем. То цяжкавата. Так, збалансаваная графіка. Давай на хуткадзейнасць. Там вылучана. Каляванне. Давай вось так. Так, вертыкальная выключаная, вядома. Захавай. Сюды нестандартовая. Так. На двоечку.
гэта туман нейкі размыццё уключаны. Давай так. Вось так зробім. Тені дастаткова і гэткія. Ад сонца. Бляха, ад сонца ўсё ж такі гэта ўражанне ад гулі. Давай паспрабуем пакінуць гэтае. Так, гэта цені ад святла звычайнага прамысловага. Давай на нізкія. А гэта у нас... Ось так, хай будзе. Ну, гэта я ўжо адрабіў, як яно павінна было быць. Так, густата. І гушчыня. Сярэдня давай. Не, вось гэта. Я не хачу, каб там было, як там было. Так, а гэта мікро... дэталі нейкія. Блин. Ну, давай паспрабуем на сярэднюю паставіць. Так, усё, захоўваем. Так. Ён хоча перазапусціцца. А мы табе не дамо пакуль што перазапусціцца. Так, нам кажуць быць і ісці паблізу ракі гэтай. Капец. Ну, вода зусім кепская стала. Што зробіш заради прадуктыўнасці? Палераво нарабілі, бляха. Расліннасці усялякай. More RDA. What happened? Вайна. Ведаеш? Так, пашукаць паліўную станцыю. Там хтосьці ляціць, ці што гэта было за адбіткі на вадзе такія. Нейкая чарапаха пярдзіць, ці што гэта. Нырца даем? Даем. Нормас. Водоспад пригожий. Подсмалений криху. Так, ось гэта, я так разумею, паліўная станція. Пам'ятаєте, у Маріо було подобне нечто. Так, і ось палівна станція тут. Over here, by the tree. So, Живите як? Now you see what they kept you from. Your true home. you saved me. Ah! You can't keep fighting. I will help you this time. Баронім базу. Tower Defense у нас атрымліваецца будзе зараз. Wood in the underbrush is pliable. You will find it. Simply focus your senses. My senses? They taught you to be human, but you are Na'vi. See the forest as I do. Так. You see, this Хуя is your себе. home. It will speak to you, if you let it.
Let your senses guide you. Што гэта зараз было такое за візій? Так, а што знайсці? Нам трэба знайсці зарасці. Okay, I got it. Вось гэтыя. Now you have all you need to craft arrows as I do, sharp enough to pierce human metal. Так, баляха, пачынаецца нейкі крафт. Чекай. Ну, Ubisoft есть Ubisoft. Лут, лут, лут. Постоянный лут. Яшчэ табе мало ўсё. Калі ўжо хопіць? Так, гэта у нас зброя зараз на Q. We should get out of here. Can you move? Dapperfed. I need a pod. From a Dapperfed plant. I'll find one. Don't worry. Near the shore. They grow by water. Што гэта? О, тут яшчэ прокачка зброі. Шмырэць. Альсевіч, вітанкі, вітанчкі. Так. Тут у нас раз, два, три, 4, 5, 6 типаў зброі можам з сабой носіць. Нават наравіцы ёсць нейкія. Што яны нам даюць? Нічога не даюць. Навошта нам цішотка? Ага. Гэта у нас распавядае пра тое, што мы сустракаем. Задание. Задание. Якое? Солек просить допофета. Стронг допофета. Знайди над водом. Давай, идем до воды. Кажется, офігенная гульня? Да, холера, да зараз даведаемся. Чаму яна тады не такая популярная, калі яна такая офігенная? Бо я стрымоў не так уже і шмат па ёй сустракаў. То што мы зараз будзем ваяваць? Ну толькі што яна нагінае маю відэакартку, дай бажэяк. Што гэта такое? Шикардос, вы гэта бачылі? Гульня ў гульні. Падабаецца. Толькі трэба будзе з графіку яшчэ пагуляцца. І што ты тут смердзіш? Ага, нешта атручанае. Пэу.
Пришпільна. Подрубаем, что мы шукаем тут? Кажется, над водою нечто. Ось гэтае нешта. Ага, во, ходзяць там. Два ёлупы. Soldiers. Да ты шо? Зберися, ануча. Так, а другі дзе? Я б хутчэй сказаць трэці дзе? Здараецца. Залутаць вас няма як. А што яны тут рабілі, дарэчы? Проста стаялі? Ноги мыли у моим озере. Sotlek, I got the tap of it. On my way back. There were more soldiers. Чому не отказывай ён? Ах, это что такое? Тиртхе ветанки 2К26 гейминг. Что ты маешь на увазе под гэтым? Это калі відеакартка уже не тягне? No. He won't let them take him alive. Каб у цябе нейкія ўразлівыя зоны былі, то было б добра, а так, ведаеш? I can't take this. Pull back. I will be okay. Пулю ти здаєшся, алло. Так, чекай. На F, ага. І ще раз на F. Ось так. Ён не можа витримати гэтым. Я про аватара просто, але так відеокартка вже не тягне. Far Cry нейкі. Ну, плюс-мінус, нешта такое, так. Все ж таки Far Cry на Пандора. Адзінае, што графічна, ну просто. Ледзь трымаецца відэакартка. Гэта просто заўважна, неверагодна. Шмат што ўжо на сярэднім і ўсё роўна праблемы. Так, чуеш, малы, давай, падымайся. This is how we heal. Аптечка. Усё? Тебе нема бронзалетки. Яны скралі бронзалетку нашай маці. Так, а мне не падабаецца нейкі краявід ненатуральна з'едлівы зялёны. Ну гэта ж Пандора. А якой яна яшчэ павінна быць? Ну не такія. Давай недзе там каля вадаспаду лагер.
Я правильно його зрозумів? Ні, ну відомо, могли б, до речі, пофарбувати траву у трохи інший колір. Але тим не менш, мені подобається. Так, де... Стой. А де мої гэты? Я ж собі збирав, правда ж? Лячилку. Ось нема у мене її. Бляха, ніяку мушлю треба знайти, каб гэтыя стрэлы рабіць. Эх, няма у мяне 10к доляраў, каб сабе новы комп набыць. Каб побачыць усю прыгажосць. Што гэта такое? А, гэта на гару падляцець. Хуткі транспарт. А гэта што? The waterfall. Resistance base must be above it. Ты спачатку падбяры усё тое, што табе трэба адсюль. Ёп. Ага. Цікава, а чаму гэты чырвоны? Вожак, вітанашкі, аватарчыкі, так. Так, яны самыя. Не хочаш нармалёва? Будем страляць. Чапляйся. Чаму у мяне нема гэтага? Куды зніклі? У мяне ж іншае меню было. У мяне ж было такое вялікае, не на 4. На Т націснуць, ось придурак. Читать не умею. Усё. Оп-оп-оп. Поховалися. Так. Цікаво, гэтых я, мабыць, не забіць нават не змагу. Але ж гэта супраць філазофіі Наві, калі забіваць проста так жывёла, правда ж? Не шляхетна гэта. Вожыку вось, дарэчы, падабаецца зелененька гэта ўсё. Гэта нават не максімум яшчэ магчымасці гэтай гульні. То гэта яны паляцелі. Всё, лагер руху супраціўлення. Так, Барыс Геннадзевич, вітанкі. Кідай ведзьмара, перакладае гэтае. Не, Лёха. Усё ў сваім парадку. Вядзьмар, потым будзем глядзець, што ў нас яшчэ будзе магчымасць перакладаць. А вы що тут робіце? Ви ж люди. Airship nacelle armor, air filtration, or cooling systems. So many applications. Нам туди. Сінемактики, дякую Богу, не потребують нічого, тому яны якісныя.
Так, а калі ў птушачак стрэльнуць, яны памруць? Хутчэй за ўсё так. Я падазраю, што так. Рэзервацыя там выкаціла дапаможных перакладчыкаў фэнтэзі, дарэчы. Ой, добра было б, каб быў час на аналіз усяго, што з'яўляецца. Потым будзем адаптаваць раптам, што будзе адхіляцца ад канону. Яшчэ адзін. Добра, мяне так ніколі не сустракалі. Божух, ну яшчэ адзін. Та ты шо? А, дарэчы, дзе іхныя маскі? Яны ж не дыхалі нашым паветрам. Ну, маецца на ўвазе, Наві не дыхалі звычайным гэтым асяроддзем чалавечым, а чалавекі. Асяроддзем Наві. Чаму мы тут можам дыхаць? О, адразу ў памяшканні значна менш гэтых перашкодаў для фепісаў. У цябе гульня з DLC? Не, у мяне ванілька, якая даступная толькі ў Xbox. Знаёмая кепка. А яна расла разам з ім? Кепка. Дзе ўсе астатнія? Усе цэлыя, але вырашылі застацца звонкі. Don't worry, you're all safe now. That's what matters. What happened back there? Tap was in ruins. Mercer ordered it destroyed when they evacuated. I watched the walls collapse in. Моя жонка захотела б її забіць за те, що я такий плоский живот. I thought you were dead. Then Priya heard the RDA on the radio talking about a signal at Tap. I was afraid to. Наві можуть здихати земним повітрям? Ні. На початку гульні яны самі казали, ми там пару хвилин можемо тільки дихати. Ось коли ти побачиш, ну, адмотаєш, може, стрим на початок, коли яны малими спробували збігчи, убачиш, що Ахара, ці як я там звали гэтую дзяўчынку, яна казала, у нас толькі одна ці 3 минуты, нешта такое, каб збегчы з гэтага асяроддзя. I failed you. I won't make that mistake again, I promise. Look, take some time. Raj will get you cleaned up. Talon knows his way around already. He can show you. This can be your home now. Што гэта было? Я мыш не чапаў. Всё? Может, злучимся хвостиками? 16 years. It doesn't feel real. Не дає такої можливості. I don't know what to think about that. Almost right though. We can be at home here. I feel it. And it's cool here, right? So much cool tech. Не, у калідорах яшчэ не блага з гэтымі FPS, але звонку ну цяжка зусім. Well, that is true, but don't you think they could use that advice more than most? He's over there. That's Raj? He's cool. Kinda. I think everyone's just getting used to us being around. I stay as long as it is useful to the cause. Іга собі індусов запіхнули сюди нават. Так, я аднойчы на штучнай вентыляцыі ляжала доўга, там моцна адрозніваецца сумесь газаў ад паветра. Но там больш, калі гэта ў ковідны час быў, то там больш кіслароду дадавалі, наколькі я ведаю. Гамак. Імітацыя таго, як яны спалі на дрэвах. Гітара. А можна ўзяць, як у гэтым, слухайце, было б добра, як у Індыяне Джонсе. Гітарою лупендзіць фашыстаў. Ой, выбачайся. Шмыхнуў. It's a miracle I clean. It's a miracle? What are you doing? Rajinder. Rajinder. I'm sorry. Alma said. I know Alma. Я зведаю Альму. Можеш да мяне казаць Радж. Я веду цябе. Я новенькі. Relax, new. I knew you were coming. Sleeping all this time. Oh, you must be well rested. I have fresh clothes ready for all of you.
Alma didn't tell me you were missing a sense of humor as well. Гуморист, бляха, петросянистый. Ля, тут у нас ноги, подсумки некие, маски. Нават каралі ёсць. А на што каралі тут? The RDA are a pestilence. They must be stamped out. Гандаль. Ось яно што. А што ты хочаш за гэтае ўсё? А не ковід, інфекцію хапанула і праз пар дзён раптоўна страціла прытомнасць. Ай, халера. Гучыць жудасна. Калі ад інфекцыі траціць прытомнасць, гэта штосьці... Не хочу так. Гранаты! А кинуть можно? Не. Ну, проверить хотят, ну. Варштат. Правильно? Добрый проект. Ага. А што ўзяць? Мне трэба нейкія галіны. А якія галіны? Першы ўзровень. Раўнаць. Ой, божа, захрасну я тут. З гэтымі ўсімі паляпшэннямі. І гэтак далей. Ты малая. Як твоя справа? Во! А мы, дарэчы, жоўтыя скрынішкі гэтыя мы знаходзілі. Дарэчы, гэта 20-й. А у нас 16 наносит шкоды. Гэта цецівая яшчэ дадае 5% супраць ЗПЗ. А супраць каго мы яшчэ тут будзем ваяваць? Мне падаецца, больш мы ворагаў ніякіх не мелі на Пандоры ніколі. Так, ну это... рукоять нейкая, так? За яе хапацца трэба. Remember, point away from the user. People waste I bumped into Harding once in a hallway. As in, literally bumped into her? Yep. Во. She didn't say a word. Мы можем себе нейкі нават пояс зрабіць. У нас з'явилась новая модифікація. Так, ще скрині ё? Може такі халявні? Я б не отмовился. Так, это что? Нотатка нейка. Так, але таксама неяк не падобна на праўду. У фільму падлеткі ў гэтым плане не адрозніваліся ад дарослых. Мо малыя наві менш атрымліваюць зямную атмасферу. Хаве! Все ж таки гульня ёсць гульня тут. Ще нотатки. Так, ну гэта мы пачытаем. Што, чакай? А ты куди собі у вуха залила зараз, ці куди? Так. Сфоткали дзяўчыну. Та чакай, божа, слізгацеллі. Тая самая жанчына ці не? Ну, голас іншы. А выглядае нібы вельмі падобна. Што ты глядзіш на мяне? Ну просто амаль аднолькавыя, толькі гэтая маладзейшая, правда? Кофе дай. Бо я 3 дні не еўшы. Мне хлеба засталося на 2 гадзіны. What are you doing here? Чакай, там я бачу яшчэ сходы. Ага. 2-3 хвіліны гэта больш падобна на тое, калі людзі вытрымліваюць у атмасферы Пандоры. Во! Вось такое так. Гэта я памятаю, кіно казалі. Дзяўчына! Ай, дзяўчына. Гэта чарговы мужчыншчына. О, выраўновае, дарэчы. Паветра, опусти мяне на лёда. Не, там злыя жывуць, я хачу туды. А калі назад хачу?
Дзякуй. Так хочацца нечага сытнага, але не хочацца апрануцца дзеля вуліцы, чакай. Цірткі. Цірткі, збярыся. З усяй эмоцыі, слухай, збярыся, апрані што-небудзь і выйдзі на вуліцу. Я не ведаю, я проста вельмі люблю такое надвор'е, якое зараз. Я нават учора зрабіў кепскую рэч, я малодшага забраў са школы. Вось, і, ну, мы проста, што я кепскага зрабіў? Мы яму не дазваляем шмат есці гэтых рэчываў, якія, ну, насамрэч недобрыя для малых, тыпу там чыпсы, газіроўку ён увогуле сам не любіць, дзякуй Богу, што ён не любіць газіроўку і не п'е. Ну, а чыпсы ён есць вельмі шмат. Вось, але мы спрабуем яму тут дыету трымаць раз на тыдзень. Вось, і на гэтым тыдні ўжо было. Але учора я не ўстрымаўся. Мы прыехалі, я яму кажу, ну, давай пашпацыруем крышачку. Ён такі ў краму. Ну, я такі, ну добра, ў краму. Вось, то пайшлі, схадзілі, набылі. А яшчэ адной выйсці не, дзякуй. Так рабіць нельга, я кепскі бацька, але вось не ўстрымаўся, каб пашпацараваць па вуліцы ў такім надвор'і. Атэчка гэта не для мяне. Так, а можна я, слухайце, яшчэ хачу змяніць налады графічныя. Сюды хадзі. Графічныя. Можна вось так, нізкія. Паспрабуем. Чаму не? Ён там паказваў жа ж мне... Ну, а давай ты пакажаш мне яшчэ. О! Ну, ты павінна хапаць. Павінна хапаць на нізкіх. Але я, ну... Не ведаю, як вам, але я не вельмі задаволены. Усё роўна нейкія дропы ці гэта праз рухавік, ці праз што? А што ты вырошчваеш тут? Навошта табе гэтыя грыбы? Дзяўчына, а ў вас твар іншы? Ці такі самы, як у тых? Ось гэта зноўку падобна на ты. І гэта... Плюс-мінус, слухайце, ну ўсе падобныя. Ну, генератор твару такі сабе. Юбікі пад гэтае падвялі. Прынамсі, я так заўважаю. Усё? Ну так, усё. А, максімальна разумею драбязу. Я таксама шпацырую крамы. Не, я вечар яшчэ і з жонкай шпацырую. Няхай сабе і халадно, але ўсё роўна. Паўгадзінкі трэба. О, ты ж толькі што там нешта рабіў. А вось гэта добра. То бок яны не адно і тое самае робяць. Пастаянна. У нас ніякай ежы няма. Так, трэба дайсці да гэтага Рейндера і забраць у яго новыя прылады нейкія, так? Вяртаемся да гэтага індуса. Так. Здароўе 12. А гэта таксама 12. А гэта што? Тэрнова апаска бадавча. Чакай, як гэта перакласці? Гэта тыпу як... Бадавча, гэта навуковая. Так, даследавацельская. Апаска. Алера. Тэранова гэта тое, што знаходзіцца вось у наваколлі. Навакольная даследавацельская. Не ведаю, сумка ці што гэта. Так. Ну добра, узялі гэтае. Я б гэтае таксама ўзяў. А у мяне то... А, 3 скрыні. Гэта ўсё ж такі я магу ўзяць. Скраданні. Гэта ў нас па стэлсу праходзіць. А гэта... Усё, дзякуй. Так.
Максимально так, за я бачу, пригадаємо Frostpunk подорожав грошик. Так, старим треба частіше гуляти. Шпацарувати, маєш на увазі. Ну, насамрэч, не толькі, давай шчыра казаць, а я ось калі стаў працаваць у айцішцы, то ось менавіта тады адчуў гэтую патрэбу шпацаравання. Бо інакш, ну, такое сабе, шчыра вам кажу, у мяне яшчэ ёсць праблема з сэрцам, калі ведаеце, такое брадзікардія. Гэта калі сэрца запавольваецца само па сабе да нездаровых гэтых частоты рухаў у хвіліну. Мне мінімальна колькі было 27. Гэта ўжо мяжуе з гэтым. Ну, карацей, там крыху застаецца да апошняга кроку на той свет, як кажуць. Вось, то бок трэба актыўнасць падтрымліваць сваю, каб яна трымалася ў раёне 42-45 на хвіліну. Усё? Усё, так, пераапрануцца, кажа. Інвентар, цішотку нахер. Давай, да окей же ж. Ось так. Чаму я не ўзяў жаночага персонажа? Паглядзіце, як бы файна я выглядаў, калі б гэта быў жаночы персонаж. Ебать! А можна назад адгуляць? Я хачу жаночы персонаж. А тут ёсць нейкія? Ага, мадыфікацый няма. I stay as long as it is useful to the cause. Так, давай. Што далей? Паразмаўляць з гэтым зноўку. Can I give you anything for these? You get a freebie this time. Special circumstances considering. Usually, we take what we can get around here. If you find something good, let me know. Штосьці знойдзеш, то прынясі. I think I like them. Чал. I want to keep my hat and some other bits and try out some of the tech. You have to meet this Alex guy. He's like an inventor. Добре. Алекс у нас науковець. Well, it's weird being out of tap, but everyone here's been super nice. Што гэта за лагі жорсткія такія? Не можа быць, каб моя сістэма раптам апанулася такім лайном, што на нізкіх узроўнях наладаў. Такія дропы былі. Так, што, Алекс вось тут? Ці вось тут? Хто Алекс? Алёшка. Talon, can't keep away, I see. And you brought another Navi. Я знову прицягнув нейку волоцугу, ну. Mechanisms and technology for all kinds of communications and discovery. And a little chaos, if I have the tuning right. Так, я дрэнна талерую фізічную актыўнасць, асабліва пасля аўтаімункі. Мала ем, мала рухаюся, правда, люблю звесці з тралейбуса на прыпынку. 4 раней запатрэбны. Так, люблю сесці з тралейбуса на прыпынках. 4 раней запатрэбны. Я трошки не зразумеў, церпі выбачаюся. I've been trying to get Alma to test it. Oh, we can test it. Can we? We can test it? That could be fun. I can make one for each of you. Go ahead. Get a feel for it. Я ўсё прапусціў. Роўна там нейкая лухта 100%. SID. Націснуць 5, каб выкарыстаць SID. Ой, ёпта мать, гэта што такое? Гэта у нас будуць яшчэ лагічныя задачкі нейкія? Та ты шо? А ёпта. Так, znajsти што? Przewodów w podwodze, aż dotrzesz do uszkodzonego węzła. O to bierzem, ja tak rozumiem, że żółcinka to będzie poszkodzone. Nie, nie rety. Piu. QE. Użyj QE, aby znaleźć odpowiednią częstotliwość, kręgi się pokrywać. Wow. Stopę, nie to.
QE. Не, гэта не тое. Можа не жоўтае тады было, а зялёнае, што мне трэба знайсці, але нейкая логіка ў такім выпадку зламаная. Так, што там напісалі яшчэ? Раней і пешшу ідзе далей. Я патрэбны прыпынак, я выходжу з тралейбуса за... Усё! І спрацуеш да патрэбнага, вось яно што. Я зразумеў. Дзякуй. Як направіць? Усё, зразумеў. Чуеш? Направлено. Easy-peasy. А што, тут няма аналагаў ніякіх, алё? Гэта яшчэ не ўсё, я так разумею. Там яшчэ быў адзін вузел. А нічога, што мы каля гэтага проста пінаем каленямі. Гэтага чала. Так, вось сюды. Вось так. І вось так. А я малайчына, просто. Ремонтник от бога. Hey, Alex, I think I found the fault. Just a little hack, and the system will reset. Do you mind? Так, блядь, что отбывается? Это, конечно, на всад треба было робить. Вельми цікаво. Так, не виспався після вчорашнього стріму? Чому? Я ж, як звичайно, вельми рано починаю працю. Вже давно виспався і попрацювати поспів, і стрім запустити поспів. Я все як звичайно, блях. Холера не зміняється у гэтым житті. Лёшка, ты где? Так, скрылись при агентку. Так, SID посвящение. За проектор можешь жаковать. Жаковать, я так разумею, узлом. Hey, how's it going out there? Видатно. Дякую, що запитала. Чекай, что нам дали робить? Дневник? Нет, не дневник, задание. Так, усё, треба паўсці ў лес, кажуць нам. Nothing a little duct tape won't fix. Калі ў лес, то давай ў лес. Што ў цябе ёсць, дарэчы, не паглядзеў. Come to gear up? Сетеву можем сабе на 5% падняць, і гэта таксама дае 5%. Але вось гэтае мне больш падабаецца. Мне яшчэ дзве скрыні трэба знайсці, гэтыя жоўтыя. І абнавіць сабе лук. Пайшло. А што за стрыжні гэткія? Радіевыя ці што? Дождж пайшоў. А хто пяе? Моя сестра такое спявала. Said you made it out. I'd forgotten how it feels to simply sit. Ринелла? А хто така Ринелла? Я не Taste the пам'ятаю. sweetness on the air. Not listen to Mercer talk about their civilized culture. There are more colors than I remember. I have no names for them. We'll learn their names. We'll relearn all the Sara in 2 ways. Why do you think Alma waited to bring us here? Why didn't she check TAP before? Maybe it wasn't safe before. It's not safe now. Who cares? We are free. I want to run until my lungs ache and my legs give out. We could leave, you know, right now. Where would we go? Wherever we want. All of us. What do you think? You, me, Inela, Telan?
We could live as Sarentu again. Alma brought us here for a reason. She's gathering everyone inside to talk. She must have a plan. Don't stay here for her. She wants to control you. All the humans do. No, they don't. Alma was always kind to us. The people here like her, and they're nice, aren't they? They seem nice. Priya let me use her radio. I believe they want to help us. Let's go see what Alma wants. Maybe it's something fun? I doubt that. Nor, please. Come on. Everyone's waiting. Fine, fine. Just give me a minute. The light is different out here. I want to enjoy it. Haven't we spent enough time in metal boxes? At least tonight, we'll sleep under the stars. Like our families did. I think I ate too much, but it was so good. І не кажи. Оля. Склад. І що тут у нас на гэтым складзе? Нічога? Гэта мы самі сюди будемо складати усё. Все, поразмаўлялі, высветлілі пазіцыю кожнага. Так. Гэтыя будуць тут увесь час сядзець, я ўпэўнены, як у Far Cry. Ну, яны сядуць, а я усіх буду вызваляць. Угу. І ваяваць за іх. Як звычайна, як заўсёды. Все. Так. Гранату можам кінуць нават, слухайце. Добра. Так, ну лепш стало, слухайте, на низких наладах все ж таки стало легче гуляться. Леха, одразу кидай. Так, давай поспробуем таким випадку. Ось туди кинем. Что это было? И ноги целые? О, гэтыя, слухайце, расліны, якія трэба збіраць. А чаму можам толькі один раз сабраць? Яшчэ трэба праверыць тое, што пісала Ціртке, ці мы заб'ем птушку, калі стрэлім па яе. Ух, вадаспад які. Мерзотці. Так, ну што, куды нам паўзці? Заданне... Лес... На отправа в центр доводзення. Так, треба вертатися. I don't think that design's gonna hold up in the field. But that's just me. Што ты стогнеш тут? А гэтыя тут нават не сыходзяць, калі дождь пачынаецца. Turns out, conscience trumps convenience. Чекай, нешта я не разумею. Куды пердоліць? Дзе тут у гэтым месцы цэнтр нейкі? Так, гэта яшчэ адно выйсце.
Какие голосы? Там ё. Там что такое? Что блакитное? Зеленая скрыня. Так, это рацион. Еже по-нормалевому, коли казать. Так. Цікаво, чому мені сказали вийти вонки? У лес. Коли яны знаходяцца ўнутры. Вось гэтыя хлопцы. Так, так, так. Так, а мне падавалася, што на Пандоры няма птушак. Ну, там былі усялякія такія. Падобныя на птушак. Мы ж мелі на ўвазе не выключна птушачак, а тых, хто лётае. Founder of the TAP program. Джон Мерсер. The saddened to know him all too well. Ён придумал программу TAP. He is a new face. He has returned to Pandora as the executive vice president of Frontier Operations, alongside your old friend from TAP, Colonel Angela Harding. Это динозаврики. Ну, типа He is такого. Так. ambitious, self-serving, egotistical. And you worked with him. We have been fighting the RDA for many months now. What difference can this man make? Mercer's tactics are aggressive. That, coupled with his frustrations over TAT's failure, we need to strategize. Our outreach work with the nearest clans has been difficult. Some Aranahe were willing to fight, but after suffering losses on their side, they have since withdrawn. We haven't explored further than the Zeswa. They're fierce, but they're unwilling to make a human alliance. Your clan was one of travelers, storytellers, diplomats. Respected. The Na'vi might listen to you. Alma? We have a pollution spike close by. Like, really close. Check out the levels. RDA, it has to be. They're here. With Mercer. No, not him. Pollution is caused by RDA machinery. They must be setting up a regular drill site. Carving up the land, poisoning it, turning it to sludge. They've never been this close to HQ before. If they go wandering, they'll find us for sure. We're spread thin right now. Solek, can you establish a safe perimeter? Anka, try and reach Hajir over radio. Анка, I can try to shut down that пулеметчица. drill site. I think I have the hang of Sid now. I don't think that's such a good idea. Let them go. I've seen them fight. They'll be fine. Okay, but be careful. The rest of you, get ready to intercept any other patrols. Keep your radios on. Be ready. If the RDA see you at that drill site, they will engage. Remember what I taught you. Craft your arrows, focus your senses. There are supplies by the main airlock should you need Та them. розберуся вже, хлопче. The RDA is spewing poison across the land. I know you will deal with it. Feels like I'm holding this place together with Всё? duct tape and prayers. Виказався вже. Об усім. Можна йти. You good? Да? Чому ні? The RDA are. They must be dumped out.
Так, дождь иди. Мерзотти мокрые. Так, ну что? Где там наши задачи? Только не кажи, что мне треба вернуться. Так, эхо. Так, Моша унешкоднюють поблизки одвір. За ним яку завожу, знову одна лишь сидіби. Так, нешта гэтыя людзі спланавалі там кепскага. Адпаведна. Нам трэба гэтае знесці, у які бок хаця б рухацца. У той бок. Давай. А мапа ёнейкая тут у гэтай гульні? Ой-ой-ой-ой. Нават не магу яе рухаць. Так, птеродактылі нейкія. Ну. Скураныя птеродактылі. Давай возьмем нешта ў рукі. А гэта што такое? Короче, нешта выбухаць збіраюцца, я так разумею. Ля, бачылі тут дрэвы якія? Туды. То хадзем туды. Бачу, уже дым нейкі. А чаму змянілася адразу ўсё на... А, попел нейкі нават. Дык а што гэта такое? А, гэта вось штука робіць. Засяроддзем такое. Так, пнеўматычная вежа, верхнічае эхо. Пнеўматычная вежа. Чаму яна ўсё псуе тады? Дзіўнавата гэта выглядае. Ага, а тут дождю нема. I'm near the drill site. The ground here, it's... Every time the RDA sets up somewhere, it's the same thing. Their equipment pollutes everything around it. Everything. But hey, Pandora is strong. Shut down those drills and the land will recover. One sec, I'll check the schematics. You have those? Being ex-RDA's gotta have some benefits, right? I'm kidding. They're not fun people. Looks like we've got two things here. The cooling unit on the drill and a generator. Probably at the edge of their site. What about the RDA? Well, you can probably shut down the site without engaging them, if you want. Unless, you know, they see you doing it. Так, якія злыя людзі, слухайце. Пабудавалі вежу, каб яна труціла ўсё наўкола сябе. Так, гэта я зразумеў, што знайшлі. А нам трэба цікава заваёўваць. Ці можна проста па стэлсе ўсё гэта прайсці? Оля, перад табой кагосьці забілі, а ты што не бачыш, ці што? Я ж гэтага з аднаго стрэлу не заб'ю, правда? Мне б яго пакінуць на апошні момант. Нешта раве там сабе. Стрэльні. Ты. Ну, ёсць такі жарт, Лёха. Але тут бачыш, які мінус. Я з лукам. Каб у мяне была нейкая добрая зброя, то нема пытанняў. Да ты шо? Заўважыў. Чакай, а там нікога нема ў гэтым. Я правильно разумею? Шый. Ой, пераключацца.
з'есці. Як гэта цяжка. Так, чекай, мне тут треба. Зновку треба робити свою справу крафтерську. А вось гэта дзеля чаго тут стаіць? Типу, каб хтосьці залез у його? І... А, сідом користатися зараз, ось воно що. Так, сюди, сюди. Ну і? Бум. Щось ще? Так, головне, каб вода була для прання. Робота луком. Ну, незвичайний ж лук. Що, ти забився на кіно? А? Ти не пам'ятаєш, як там малая гэта лупендзіла генерала ці як кого там капітана майора? Курва, што цябе рабіць тут? Як цябе знішчыць? Ой, как тебе чэрці дралі, ну. Паспрабуй яшчэ здагадацца, што табе трэба зрабіць. Генератор нейкі. Туды ідзе да яго, праўда ж? Ідзе. Так. Так, знішчыць комін. Божухна. Я такого не чакаў. То бок тут, ну нават мне падаецца, па стелсу не атрымалася па ніякім чынам. 3 кропачкі пашкодзіць. Ля, як аднаўляецца Пандора хутка. Люсівель, вітанкі! Чаму беларусы сінія? Не ўсе беларусы сінія, давай так удакладняць. Ці ты мяне чуеш? Так. We should be RDA free for a while. Well, we found something up Что? high, like a big flower. The others are excited,
Вядома, я пойду пагляджу, пакуль ты будзеш сядзець на басцы. Матылькі? Якія матылі? Пра якіх матылёў ён кажа? Ну гэта ноч ці што гэта? Чаму аблокі на небе шыю? Калі гэта ноч? А можна вось і гэта? Ты мяне бесіш. Навошта ты? О! Гэта пастка. Па зямлі пайшло электрычнасць, заўважылі? Нарэшце цішыня. Ноч прыйшла. Так, а ў гэтым кантэйнеры што было? Ну, мусіць жа ж быць тут лут, правда ж? Арына Маліна, вітанкі, чакай секунду. Я зараз тут скончу бадзяцца. Пагляжу, што ты напісала. Бляха-муха. Вось яны намалявалі, нейкі дызайнер задызайніў. Вось гэтая вось. І ні халеры няма, вы уяўляеце сабе гэта марнаванне. Дзякуй за фолоу, дзякуй. Вітанне, пишу праз перакладчык, таму могуць быць памылкі, сайт на памылкі. Так, на днях прайшла асноўную частку гульні. Вельмі складана ў пачатку арыентавацца, у інтэрфейсе было, як успомню. Я зараз гэтае праходжу, дзякую за спачуванне. Так, але 10 з 15 ўзроўню падалася аднатыпнай, база гэта ўсё адзін на адна вельмі падобная. А гэта хіп усіх частак Far Cry, я мяркую, што гэтай гульні. Я чакаю на гэта, што вось. Пусці мяне туды. Чаму яно гарыць агеньчыкам і не дае? Бляха. Нейкія дзягі ўзялі, паклалі сабе. Гэта звычайныя хібы. Звычайныя хібы любой гульні. Недзе яны становяцца сумнымі. А для Ubisoft дык увогуле гэта хранічная хвароба. Што не кажы. Так. Ты, Аліна Маліна, калі раптам ужываеш украінскую, расійскую, польскую, то смела, ты дзе нават ангельскую, смела пішы, без всялякіх перакладчыкаў. Не хвалюйся на гэты конт, мы тут не пра гэта. Але, раптам што? Раптам, калі ты не ведаеш, што мы ўсё ж такі за Украіну, каб ты не падумала чаго. Так, гэта што? Таксама пастка. Таксама пастка была, добра. То бок генератары, нейкія скрыні з набоямі, гэта ўсё можна выкарыстоўваць, каб забіваць мясцовую фауну чалавечую. І гэта яшчэ, я так разумею, правда, паліўная цыстэрна. Так. Бляха, ну на такую базу 2 скрыні, вы сур'ёзна? Гейм-дизайн, алло, где? 3 скрыні, ужо лепш. А гэта што? Чуеце гэты гук дзіўны? Што такое? Цык-цык-цык. Это тут нешта, гэты гук дае. Нешта вось тут. Ну, нічога не паробіш. І всё. 4 скрыні. Добра. 4 скрыні ўжо няблага. Ну, а сколькі зараз заменных часцінаў гэтых? 6 паказвае. Якая прыгажосць усё ж такі? Як это? Вось, я памятаю гэта першае ўражанне, калі паглядзеў першую частку камерановскую. Я, дарэчы, глядзеў яе кінотэатры, не ведаю якой. І, ну, такі нетыповы падыход да фауны, да флоры. Вось. Было прыемна. Нічога новага я не пабачыў, бо на той момант я ўжо пераглядзеў шмат чаго цікавага. Але вось тое, каб падкрэсліць некаторыя рэчы ў раслінах уначы, гэта добрая ідэя. Гэта вельмі добрая ідэя. Мне яна спадабалася. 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 Мне яна
А, ну не кажется, что это неприемно. Сапраўда приемно тут шпацаровать. Так, давайте глядеть, что у нас там далее будем по задачах. А у галоўнага героя імя ёсць ці просто ты? Так. Алёшка. Не, гэта ў цябе такі будзе, калі ты створыш. Я з Расіі талерантна да ўсіх нацый, а вырадкі паўсюды ў любых народах, тое, што ў свеце адбываецца. Я на гэту плот не магу, на жаль, калі яшчэ з народнасцю срацца падчас гульняў, то гэта ўжо гамон. Ну, Алін, адразу проста папярэджваю. Вось гэтыя выдаткі, якія ёсць, яны часам заходзяць на стрымы. І тут, ну, я сябе не стрымліваю, і ніхто у чаціку таксама гэта не будзе рабіць. Большасць, вядома, выносіць гэтыя здзекі з іх боку моўчкі, я не. Таму можаш пачуць нешта такое кепскае пра Расію, але на ўласны рахунак не прымай, калі ласка. Гэта што такое? Ебать. Гэта куды? Гэта чаму? А що ти робиш? Айфон можна подлучить до тебе? Такая, ведаете, полевая зарядка. Так, я забыўся, выбачаюсь, я зноўку палез па гэтых раслінах, на кой халеры не ведаю. Просто ностальгія. Так, што робім далей? Спаткацца з Тейланом і інымі Сарэнта на шчыце кліфу. О божах, нам не англійсці трэба на самую вершавіну. На паўночны захад от пневматычнай вежы. На паўночны захад. Гэта паўночны захад сюды і налева. Вось сюды нам трэба. Так, то бок вось тут трэба неяк прайсці, правда? Калі тут ёсць нейкая магчымасць прайсці. Так, вяртаемся. Вяртаемся, вось туды нам трэба. О, ля, карацей, вось на тыя дрэвы арыентуемся. І паўзем. У нас тут звычайная сабатэнская кам'юніці. Ну, плюс-мінус так, вэрва абсалютна коротка і больш-менш дакладна. Так, на дрэва не, нам на дрэва не варта лезці, ці не варта, ось сюди можна прайсці. І не спіцца табе. Наві, паўзеш ты па гэтых скалах сабе. Воу, дарэчы, гэта ж выбухаць павінна, не? Ля, сцежку подсвечивать. О, шмурыць. Не, ну... Хто там казаў, што гульня можа быць кепская? Ёпта, паспрабуй зрабіць лепш. Стой. Цвертхі для цябе. Адным стрэлам дваіх бачыла? Дысгармонію за гэтае. Крацей, нахер такія эксперыменты, больш не буду. Так, мы туды ідзем. Бачыла, што здарылася? Мяне праклялі, мяне лес... На мяне лес праклён наклаў пасля гэтага. Воу, стопе, спакойна. Що ти одразу? Ж нічого не зробив тобі. І він одразу червоний. О, ля, матері. А до речі, чому їх на Пандорі маються жмуки усілякие насекомі, мотилі, бачите? То бок еволюція ніяк подобно пішла на нашу планету, і при гэтым нема пер'яв. Падаецца, хтосьці не дапрацаваў.
Ля. А ну чакай, дай паглядзець, дай памацаць. Ебать. Ля, як ачмурэнна. Толькі гэта ўнізе, шкада. О, бачце, гэта і яшчаркі, якія там лёталі у фільме. Грыбы. Я зараз толькі ўцяміў, што я сапраўды бачу ўсё, нібы я грыбаў паеў. Так, хвост пхай. Так, ставім таймер, калі злая цірткі зацкуе. Ні на што не ўплывальшчыкаў. Усё загрузіла. Перапынак на каву, малайчына. Так, пацярпеў за мяне на крыху. А ў чым уласна дысгармонія? Больше жывёл забіваюць па прышпіле. Ну, дысгармонія, таму што калі ты... Ой, давай сюды. Таму што памятаеш, у кіно ж там было такое, што нельга забіваць, калі тебе просто хочацца забіць. Ні ў якім выпадку гэта рабіць нельга. І яна там гэтая выбачалася нават перад драпежнікамі, калі забівала, што тыя хацелі забіць. Як таго звалі? Сулі, Джейк Сулі, падаецца так. Алло, гамон, а дзе як падняцца? Няўжо ніякага ліфту няма ці штосьці падобнае, куды мы прыйшлі? Што гэта такое? Это просто нейкія раслінкі. Мы неяк падымемся, слухайце, мне трэба, можа, на дрэва вось гэтае залезці. Мне ж все ж таки на скалу? Правильно? Правильно. Можа, не на скалу, слухайце, ну але ж пісалі, што на самую верхавіну трэба лезці. Ай, прышпіл падабаецца. А я люблю такое. Вот, тут нейкія сходы пайшлі ўжо. Угу. Оп! Паспеў. Гэта наш вадаспад. Угу. Мы яго бачылі. Мы там унізе былі, правда ж? Да. Недзе тут база павінна быць. Пакуль не бачу яе, але ўсё роўна. Так. Пакажы мне шлях, малю цябе. Дзе тут за што зачапіцца? Так, гэта не, гэта проста дрэвы. Штосьці там на скале вісіць. Так, як у ваша галова гэта інфа атрымаецца? Чакай. Па грыбах гэтым скакаць, ісці за светлавымі хернямі залатымі. Оу, вось па гэтых скакаць, чакай. Што гэта такое? Кош з матэрыяламі нейкімі. Чакай. Мы зараз тут. Нам недзе сюды трэба, ось паказвае. Ну, зусім блізка. Ці вось сюды. А, мы можам перамяшчацца, калі захапілі гэту базу. О, добра. Станцыя паліў, дзе мы адбілі гэтага хлопца. Так, вось тут, мабыць, слухайце, две кропкі у мяне падсвечаны. Ён нам казаў у задачы, што трэба падняцца на самую верх. На самый верх. 486 метраў. На паўночны захад. Так, калі мы кажам пра паўночны захад, мапу, сюды, паўночны, сюды, захад, улева, сюды. Якой халеры?
Стоп, слухайце, а сапраўды Аліна такая... Вось. Да, ёб твою мать, полез, бляха, ў нейкія. Вяртаемся. Зараз я правильно гляжу? Так, ось туди недзе. Занадто моцно. Ось там недзе. Плюс-мінус так. Де ти, курва? Куди мені треба? О! Во, знайшов. Так, ось там гэтыя грибы, про які Аліна казала. Так, думаю, маюцца на ўвазе тыя вялізныя грибы, на якія ты звяртаваў раней. Так. Дзякуй за падказкі ўсім. Толькі адзінае, каб я яшчэ разумеў, куды іх прыстасоўваць. Гэтая падказка, так. Что такое? Что отбывается? Куда я полез? Почему тут так темно? Блин! Не падай, не. Дякую. Ледь не сослизнуў. Уже просто адчуў, як сваёй дупаю тут палірую гэтыя каменьчыкі. Так. Я ж не паламаю сабе ногі, ці паламаю? А, блядь, шей. Long Dark, слухайте, натурально. Все. Спустилися, дякую Богу. Як у Long Dark все. Так, просто калі я пачала гуляць, і таксама не разумела, што рабіць, куды ісці, 2 дні страціла на гэтую прыважную падказку. Не, ўсё добра, наадварот. Я выбачаюся, гэта я крыху прыхамоўваю, разумееш, сваім розумам, таму... Чакай, што ў нас ёсць паесці? Яшчэ прызвычаецца, што трэба заціскаць 2 клавішы замест таго, каб прызначыць на адну. Так. Ружовыя грибы і... А як тут на іх залезці? Па іх скакаць ще... А во. Оп-оп-оп-оп. Во. Випадково, але знайшов шлях. Так. Ёпта мать. Куди далі? Эйва! Садися. Ля, что маю. Сядай, кажу. Полетела. Здрадница. Сколько намалявалі ўжо, мне падаецца, бляха. Мастакі гэтай гульні просто. Такія ўжо ганарлівыя, такія ўжо... Ой, не магу. Аж мурэць. Столькі працы укладзена.
Земля Саренту. Та я тут уже знайшов. Мы коза, кажет, Ирка. Такое так. Спади себя здоровья только. Я б гэтым мрою, каже ён. You've never seen one before. Pandora isn't made of metal and wires. Yeah, but do you think maybe it's poisonous or something? Ой, That стекло. color. I'm sure that color means poison. Ewa would not harm us. Mercer warned me about Ewa. We'll connect together, okay? At the same time. Зараз буде груповий наркотрип. Мне подається. Device connected. Ай, нет бы да нікай дзяўчыны падышоў бы законнектіўся, дык ён да расліны чапляецца. Ой, Візантик, вітайнышкі, выбачаюся, не пабачыўся. Ёсць не на Nintendo Boy, Sony Boy, а ёсць Ubisoft дзед. Ёсць такое. Выбачаюся за гэта, лишь нічога з сабой не магу зрабіць. Мне вельмі падабаецца гульня ад Ubisoft. We Sarentu wander Pandora, weaving together the clans with stories. You are new, are you not? Ты новый, to не? this world? Так. Come to the Tarsu, child, when you need the wisdom of the ancestors, and you will thrive. А гэта што такое? Інтра ад Пандоры? You must learn to survive. The first time you look upon Pandora is like the first time I looked upon the sea. I saw a vast, single thing, never still, always moving. But you can ride it to faraway places, or you can drown within it. To survive on Pandora, you must learn to move like the waves, to leap and to ride, to flow with the same energy. Та ти що? Take this gift of flow, child, and live. Пливі як хваля, живі як хваля, будь як хваля. Так, вітанки. Як Пандора, подобається. Хейли. Це Хейли, дід. Дякую за привітання. Що я зробив? А ну чекай. Скок. Шмых. Так, націснуць прабел у паветры дазволіць яшчэ раз скарыстацца гэтым. То бок, падвойны скок у паветра? Цікава. Калі датычыцца у гэтым моманце яшчэ адной паверхні, можаш ад яе адапхнуцца і яшчэ скочыць вышэй. Все, зразумеў, гэта тое, што звычайна выкарыстоўваецца ў асасінах усялякіх, калі ты там па сценах паўзеш, то бок скочыў раз, потым шарпаеш па сцяне і другі раз скочыш. Зразумела. Ля. У нас ще тут на прапампаванні ёсць да халеры чаго. Так, глубокая связь. Связь с чем? Ументность przodków. Dzięki temu wspomnieniu Sarento zacieśnisz więź ze swoim ekran. Pamiętajcie tych drapieżnych karci dinozaurów. Co pomoże zwiększyć jego wytrzymalność. Wspólnie poradzicie sobie w najtrudniejszych bitwach i przemierzycie najdłuższe nawet trasy. Цікава, гэта на штосьці ў бок экрану развіццё. Гэта не трэба. Гэта скочыць з будь-якой вышыні паглядзець толькі. Так. Так. Гэта не пракачка. Я прыдурак вывучаюся. Гэта трэба нешта зрабіць, каб у нас гэтая навычка з'явілася. Чакайце, зараз пачытаю ў чатик, мне падаецца, там ужо 5 разоў мяне назвалі ідыётам. Так, кажу, гэта Far Cry. Майкл, вітанкі. У гэтай гульні ёсць нешта цікавае, што можна рабіць па-за сюжэтам, ці гэта проста пабагушкі ў прыгожым свеце? Не ведаю яшчэ, Міхаіл. Не праходзіў, не ведаю. Вось Аліна, вывучайся, Арына Маліна падкажа табе хутчэй, чым я, бо яна кажа, што праходзіла. Я куплю чужыя рэшткі. Так, ці ёсць у кагосьці яшчэ Пандоры валасы апроч Наві?
у жывёл, Барыс Геннадзевич, усіх жывёл буйных, у экранаў, прынамсі, у коняў было, памятаеш? Чакай, там быў гэты велічэзны не экран, а турок, падаецца, ён так зваўся. Куплю парэшткі. Ну, мне спадабалася гульня. О, дарэчы, Арина вот паказвае. Мне спадабалася гульня, але яна прымітыўная на самой справе. Ты тупо забіваеш людзей, знішчаеш базы. Прычым мне ўстойлівае адчуванне, што вынішчыць іх усіх нерэальна. Ну, як у Far Cry таксама. Шмат якія базы немагчыма зрабіць. А ці правильно я зразумеў, што каб здабыць сабе гэты навычку, мне трэба пайсці нешта зрабіць на гэтай мапе. Я так разумею, з двух ног кідацца на жаўнераў. Бум! Так, гэта што такое? Гэта граната. Бліжэй падыходзіш і ўсё, і гамон. Ну не, ну пакуль што гэты выглядае як самы-самы навычка. І вось гэтая. Тут два топавых. Вяртаемся з гэтага наркатрыпа групавога. Наш продак. Натуральны саранту, сапраўдны саранту. Як думаеце? Што ён ведае, дзе знаходзяцца іншыя наві? Мы выхаваліся ў клане. Слухалі песні, гісторыі. Але ведаем толькі пра людзей неба. А мы належым Эйва, правда? Мы ўсё роўна. Эйва несе за сабой боль. Яна нясе з сабой боль. Ох, як падобна гэта ўсё. На адной рэч. Скураны мех. У яго былі валасы, мне падаецца, ён весь скураны. Так, у каго? У яго? А, частка здольнасцяў толькі ў дапаўненнях. Добра. Запісана, занатавана. І запомнілі. Так. Я б зараз скочыў. I'm on my way back to HQ. See you soon. Yes. Усё. Хадзем назад. На гэтую нашу базу галоўную. Ды можна недзе скочыць, не? О, вода ё. То можна ў ваду скочыць. Мы ж побач тут. Нам трэба па дрэву. Я ж памятаю, што я па дрэве шоў. Вось па гэтым. Бой. Прабысь. Паляцелі. Мяу. Мы па гэтым дрэве акурат сюды ішлі. Перакладаць вось гэта не трэба, пагарчуся. Всё, уцяміў сваю памылку. Асэнсаваў. Чакай, дзе мы там? А, тут усё ёсць, чакай. І раз, дивас. Все взяли. Старому трэба больш рухацца. Так. Гэта правда. Навошта ісці, ты ж можаш перамяшчацца. Хуткае перамяшчэнне на базу нават працуе? Бо я не бачыў там кропачкі. Так, нейкая дзяўчына нас клікала. Гэтая ці нейкая іншая?
Гандаль з кім? Here you go. Have Не, a не look. гэтая была, гэта была нейкая... Там была Чан, а гэтая Хурыт. Point away from the user. Дзе тая баба? Не, гэта не, гэта не тое. Зараз запусціў параней з рэзідэнтам. Так, гэта не ведаем. Хто? Маеш на ўвазе гэты Ралев? Стрымі зараз рэзідэнта. Рэквіем, дарэчы. Мне падаецца, неяк Міхась... А, вось яна. Так, вось яна. Мне падаецца, Міхаська неяк надта хутка It's the, you see where прайшоў we monitor гэты... air quality levels across the western frontier. Ці ён яшчэ не прайшоў? And at our field labs. Рэквіема. It's gotten so much better since you took out that drill site. We've been researching the effects, trying to combat them, pushing the Яшчэ RDA не. back where we can. Yeah. They're gonna kill this place otherwise. Just like home. Анка Салаам. Alma taught us about it. Дзе кулямёт, Did you give дарэчы, the у whole цябе? story? Анка. It's, well, it's lost. Dying. Because we didn't fight for it when we had the chance. So now we're fighting for yours. We are going to make a difference here, together. Oh, Solek was hoping to catch you too. Promised him I wouldn't forget. Tell him I didn't forget. Добра. Добра, што ты так равеш? Спокойно. Cool, delivering parts to Anka like a normal person. Дзе Сулік? Сулік, братуня. А я хочу себе такую. Можешь мне так само дать? You did well out there. Та Did ты the шо? humans teach you their weapons too? No. I saw the RDA butcher my clan. Their bullets slicing them to shreds. That was my lesson. I know how it feels to be among the last of your people. The humans. They are like their guns. Brought here to cause pain. The humans here were RDA once. And I will not make it easy for them to forget. They are our allies now, yes. But this is not their war. They fight for the ghost of their homeworld, but we fight for our home. Mercer got what he wanted in the end. He made us into soldiers. You are not what they made you. You are Na'vi. You will learn what that means in time. Starting with this. I made it for you. My own sound cord. Покажи, что ты там зробив для меня. All Na'vi wear one. It is your life's journey for the world to see. О, оздобка. Remember, Hers had more beads on it. each bead is a moment of great importance to the wearer. I have put one in place, for now, to commemorate your first steps to freedom. Build on it. Build your own memories, each one a new song in your heart. I hope we can. Ritnella really wants to try. To know what it means to be Sarentu. But at the Tarsiu, Nor seemed confused. Upset. Ewa shows us who we are, and who we can be. But she also reminds us of what has been lost. For your people, that is a heavy burden. The back exit is not so exposed. He may be there. Я нават не сумняюся, чаму ты мне не даў зброю якую-небудзь. О, гэта што такое? Знайсці графікі дэжураў, дэжурстваў на пляцоўках ЗПЗ. І... Ага, і гэтаму чаліку прынесці. Та окей, зразумела. Нейкія праекты шчыё. Так, чакай, у нас жоўтых скрынь было да халеры. Дзе мы? Вось у гэтай бабы, я памятаю, нешта бачыў. Штосьці карыснае. Во. Доўгія лукі. Гэта у нас паляпшэнне да гэтага доўга лука. Так. Хапае нам ще? А, один застаўся. Remember, point away from the youth. Та не дурты галавы мне, калявасачка. Давай, змяняй. Як змяніць? Так. Вось так, узялі.
І все, нават не пакруціць. Такое сабе. Гэта ў нас мадыфікацыя. 8 наносення шкоды супраць звяроў. Навошта, калі гэта ўсе нашы. І трафейны слабы пункт. Плюс 5%, калі мы патрапім у нешта слабое месца. А той, што ў мяне ёсць, гэта што дае? Це інше. 10. То гэта лепше. Навычки. Навычки. Давай потым буду уже. Ой, божух, на выжывальшчык. Пандора гэта прыгожа, але небяспечны. Ну не планета же, это ж у нас атрымліваецца спадарожнік, правда, нейкі планет. Так, выбачаюсь, у мяне цот тупіць у чаце магчымасць згадаць удзельніка, там не зразумела, каму я адказваю, як на пераколе сацыяльнай сеткі працаваць. Ну, зразумела, так, Арына, гэта мы ведаем. Каму патрэбна, ты зразумее, там людзі, гэта зверы. Это правда. Выжывальшчык не ведаю, а, дарэчы, якія ўсё ж такі навычкі ён падымае? Ага, да жыцця, то бок гэта выключна да нашай цягавітасці ці выжывальнай здольнасці. 50% і так далей. Так, а гэта што ў нас? Сіла. Не, гэта, ведаеце, рукапашную валіцца з імі. Нахер трэба. Так, ды куцаш парушаще шыбчэй труднейчы выкрыч. Дзякуй, гэта для стелсу. Так, гэта у нас для захавання цягавітасці. Ну давайте, ну здароўе. Здароўе ёсць здароўе. Так, гэта падставовая энергія зменшыцца ў 50%. Не. Але вось гэта добра было б мець, дарэчы, таму што ў нас зусім вось гэтая лячылка, правда, і аптэчка назовем яе. Яна ў нас толькі адная можа быць, а так зараз, калі палепшыць, будзе 2. Ну, тут патрэбна па 2 пункты. Асцярожныя крокі. Ад раслін зменшаная на 50%. Энергія павелічаная на 50%. Пакуль што яшчэ не ведаеце, патрэбна нам гэтае. Так, гэта не. Гэта можа быць. До з'яднення посілку трава. Не. Карацей, пакуль не буду вытрачаць гэта ўсё. У дзённіку ёсць бранзалетка наша. Пацеркі. Можна нашапіць на нашу бранзалету. У нас што, і рэцэпты ёсць нейкая? О! Тут кулінарыя нейкая маецца. Цікава. Доўгі лук. Ух! Ад 20 до 74 пашкоджанняў. Уяўляеце сабе? А што мне трэба, каб яго знайсці? Амуніцыя. Схемы спецыяльныя. Каб вытрачаць жоўтыя скрыні, калі я іх магу выкарыстоўваць у краме. Дзіўнавата гэта гучыць. Мех малы, мех вялікі. Зразумела. Так, наземна штуш обок лабораторії в квартежі говні руху опору. Пошукай слядов нора. Давай пошукаем сліди гэтага нора. Што, ще ноч? Чомусь падавалася, што мы ўжо ранком сюди павернуліся. You know, Jake and Natiri adopted Augustine's kid. How'd that even happen, though? I mean, I know I don't know the details, but
I don't think anyone's got the answer to that. Може туди? Что это за скрыня такая? Бляха, это увоход. Каба лихо побрала. Стоп, не тая. Давай поглядим на задачу. Могу сказать от стального выйścia. Ага. То бок все ж таки нам сюди. Норд, іде. Нічого нема корисного тут. Ось ти в любой гульні знайдеш Long Dark. Ну, вядомо. Що, мотикою метиш, ти що? Хочу такую. Великая, долгая, толстая. Мара усього життя. Поділися. Дай помацать. Єбай. Ось так ось мариш, а яно ніколи не буде тобі мар мої жонки. О, солей бахнув. Закинувся і полетів. Так, а де гэта Нор? Хто з іх Нор? Ти усіх тут ведаєш, я впевнений. Ага. Мы отсюда пришли. А там что? Это... Кому там кепско? В это выйти будет. Я не хочу. Не, ну один их, кто подходит больше-меньше, это вот это хлопец. Але это не я. Верштат. Норд, иди. О. Мне подается, мы тут были. Ще раз. Задання. Так. Збадайте на zewnątrz. Лабораторію в квартирі głównej. Може знову podjąć троп Нора. Так, все ж таки треба вийти було отсюль. Давай. Недзе тут мусять бути ягоныя сляды на Нора. Это что такое? But what else? Что это, поилка? О, ля. Nor must have come through here. Okay, think. Nor left HQ. Definitely came this way. First, the vein pod must have brushed past it. The scent. Oh, yes! Track the scent! Давай, подбежи краху. Priya, you hearing me? I was tracking Nor by the cliffs outside, but I lost the scent. Looks like he crossed the river? Він помився. Maybe he just wanted to explore a bit. Maybe. I'm going to keep climbing. Так, ну я поднялся. Далее что? Рослинки. О! Что это такое? Водорости. Так. Бачили? І просто зникає.
Не цікаво. А чаму ён чырвоным, дарэчы, мне намаляваў яго? Давай сюды падыдзем. А гэта што такое? Паладзін, так, нейкая візуальная наркаманія. Ну, чаму і не? Ну, перыядычна можна, не? А то што ўсё працаваць, ды працаваць, калі адпачываць-то? Я так паркую нам сюды. Што гэта за водбліск такі? О, туды нам. Угу. Кропачку поставілі на мапе. Ну давай. О, экран. Ха? А што ён тут робіць? Hey, Sotlek, you there? I think Noor's nearby. Maybe you could speak to him about your clan, how it feels. Што гэта такое? Sotlek? А як яно лётае? You sound worried. The Sky people continue to spread. You think they found it? Sotlek! Солек п'яний, тому його голос дивний був. А що ти хотів зробити тут? Цікаво. А, це дерева. Так, я добре йду чи ні? Бляха, почти іншого шляху я не бачу. Як тебе обойти? Каб об землю не обринуться. Во, сюди, мабуть. Ні? Ці наоборот. А ні, я отсюда не прийшов. Діди. Ага. Все? Калера, бляха, праз гэтыя расліны нічога не бачна. То што мне туды зараз скакаць? Я не дае тут, прости. Чакай. Бляха. Чапляйся, кажу. Туди доскочить. Не ведаю, ці варта, магчыма. Незразумела. Сюди не пускаю. Так, слухай, колени подыми. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, ніби туди. Чого більш не бачу.
Ага. Хер там плавал. Курва. Я ж там другий раз повинен был подскочить, не? Где там, до речі, моє гэта... Ага, скалі яшчэ ёсць. Ой, трываласці маецца на ўвазе. Чаму? Так. Так, готово. А зліва там нічого не було. Не, не хоче ён другі раз скакати нормальовим. Це мусить бути щось інше. По гэтых грибах, калі раптам я полезу, ён будзе лазіць ці не? Оп. Ты что? Куди? Так, Леха, малина, подкажи, куда идти. Рына, малина, ратуй. Так. Опа. Нешта атрымалася. Давай глядзець, куды мы трапілі. Некае дрэва, ё. А нам трэба вышэй. Там нейкая сцежка, але наўрад ці мы туды залезем па гэтай сцежцы. Што гэта за кветкі такія? Держи, не падай. Чапайся за что-нибудь. Смердюшки некие. Так, интуитивно зразумелый геймдизайн без гэтых ваших желтых и белых фарбов. Абсолютно верно. Ты правы, як ніколі. Так. Валера. Там не... А, гэта дрэва там. Ну, блин, нет, сюда повертаться докладно не. Мы тут бадзялись, я памятаю, что тут на эту скалу ніяк не узлезти было. Гэта что за дрэва? Дзвонопент. Блять. Это вось гэтае дрэва. Я правильно разумею, что гэта про гэтае дрэва? Мы ж на яго зараз глядзім. Не. Это маюць на ўвазе вось гэтае штосьці. Яшчэ лявее. Так. Стой на месте, стой.
Не губляй раўнавагі. Вось гэта маецца на ўвазе. Каб цябе ліха, ну пабрала. Слухайце, ну. Так, ну давай сюди. Бо, падаецца, тут іншага не будзе нічога. Так, грибочки. Пачаліся грибочки. Ты ля, які матыль. Яго можна забіць раптам што. Але я не з гэтых, я з тых. Ты прапануеш нам паўсці. Угу. Чулі? Гэта я паспрабаваў устаць у пячоры. Мабыць, ён галавой трэснуўся. Зноўку экран праляцеў. Ну, калі мы паўзем усё вышэй і вышэй, і ўжо сотні разоў бачылі экраны. Ох-ох. Вось. То гэта азначае толькі адно. Мы будзем лётаць. Я правильно разумею? Давай, ну што ты? Гэта... Hey there. Птушечка родненькая моя, поверніся. У мяне ёсць цахейла для цябе. Так. Чакайце, інтуітыўна. Так, хто такі Нікаля? Тесла. Это ж машина, я прывык як машина. Гэта толькі пачатак гульні. Так, 2 гадзіны пачынаецца гульня. Асноўныя механікі показалі. О, лётаючыя гэтыя скалы ці што гэта? Які на там зваліся? А гэта тыпу Юпітер. Мы дайшлі да пачатку гульні, уявіць сабе. 2,5 гадзіны шлі і дайшлі. Я сябе адчуваю такім гаўном крыварукім, каб вы толькі ведалі. А я на гавіцы мяняў. А, гэта не я, дзякуй. What must our ancestors think of us? Do you think they pity us? Sad to see what we've become? We're still Sarentu. Talon barely speaks our tongue. But then, he always preferred Talon human не words. показчик. Alma says we all need time to adjust. Alma is not Na'vi. Альма не Нави. А хто яна? Why did the RDA come back? They wanted more of Pandora. Госавтоінспекція повідомлення присилала. Прочитала спочатку, як головна інспекція. Головна інспекція.
Harry would have Главная wanted us инспекция to гэта fight. практолог, мне падаецца, не? Курвіски пачалі. Hey! Can anyone hear me? Listen, Alma's got a problem over at our western camp. One of ours is hurt. I'm here. Oh, thank God. I'm picking up more RDA heading that way. Пачалася атака. Go. I'll find Rinella and Telan. We'll make sure HQ is safe. Нам трэба забяспечыць бяспечнасць нашай галоўнай кватэры. Выратаваць людзей. І ведаеце што? Мы на гэтым скончым. Мы гэтым зоймемся ўжо ў наступную пятніцу. Усё, у нас ёсць яшчэ пункты. За 7 хвілін нам трэба дабрацца да сваёй базы. Божах, настолькі лезці. І за 7 хвілін трэба даляцець. Колькі тут ляцець? Экрану не... Ой, гэта ў іншы бок ляцець. Это мне туды трэба. Правильно разумею, туды? Так, правильно. Вось, але я кажу зноўку, гэта нам трэба будзе зрабіць ужо ў наступную пятніцу. На гэтым мы скончым. Усім велічэзны дзякуй за ваши прагляды, за фоловы, падабайкі, подписки, калі гэта на ютубе. Вось, мы ўжо сустрэнемся з вами, не раві. Чэн, мы павернемся праз тыдзень. Будзе хутка дапамога. Вось, і сустрэнемся ўжо ў панядзелак. А ты гэтую гульню поўнасцю праходзіць збірайся. Паглядзім, Паладзін. Ну, я лічу, што калі раптам будзе нейкі крафт і ўсё астатняе, гэта можна зрабіць будзе па-за стрымом, нейкую гадзіну другую вытраціць увечары. Вось, але гісторыю ўсё прайсці. Чаму не? Оп, схаваліся. Чаму не? Пакуль што нічога такога кепскага ў ёй я не ўбачу. Не нудная, сюжэт ідзе сабе паціху. Да мы яго... Бляха, ну гэты дождж не псуёўся. Так што... Так што такія вось справы. Добра, пойдзем у рэйд, мабыць, на твічы, правда ж? Хто там ёсць з нашых шляхетных ваяроў? Раліф, Гарэза, Шокер. Мо Раліфа былі, у Гарэзы не былі. Давайте да Гарэзы пойдзем. Вось, Міхася, так бы мовіць, аддзячым за праходжанне рэквіема. Вось, а як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце ўкраіну. Да панядзелка вам усім добрых выходных, настрою і ўсяго іншага. Усім пакуль.